Гаспадынями вуліц у гэтыя перадсвяточныя дні сталі кветкі розных колераў і гатункаў, махрыстыя і класічныя, у букетах і кампазіцыях. У абласным цэнтры звыш 70 кропак гандлю, дзе можна набыць прыгожы тавар. І як сапраўднаму перадсвяточнаму убору, у які зараз апранулі горад, гэтаму дэфіле папярэднічалі месяцы падрыхтоўкі. Вось тут звыш 7000 кветак 14 гатункаў, і вырошчваць іх пачынаюць яшчэ з кастрычніка. Тэхналогія адпрацавана па кроках. Спачатку набываецца насенне, цыбуліны галандскіх тюльпанаў. Пасля яны высаджваюцца ў спецыяльныя скрыні з грунтам. Тэмпературны рэжым, паліў і святло. Усе, каб будучыя прыгажуні кветкі адчувалі сябе утульна. У канцы студзеня і лютым пачынаецца выханка пры тэмпературы 14 градусаў. Пасля кветкі зразаюць і захоўваюць у спецыяльных рэфрыжэратарах. Любоў да кветак Александру Парафенюку перадалася ад бацькоў. Вырошчваннем тюльпанаў мужчына займаецца ўжо 5 гадоў. Первый год вот мы 10 тысяч садили с женой, и у нас получилось. Почему тюльпаны? Ну, наверное, это проще всего. Роза тяжелее. Тюльпаны, она не такая тяжелая технология. Мне очень приятно. Я еще не встречал людей, которые бы сказал, допустим, на стройке или в гараже, в сервисе будет приятнее, чем работать, чем с цветами. Хотя я как бы так не белоручка, но с цветами действительно тут как-то морально, во-первых, морально легко. І калі Александр Парафенюк вырошчвае тюльпаны амаль што ў прамысловых маштабах, у сярэдняй школе вёскі Чэрні батаніка як частка навучальнага працэсу. У цяпліцах праводзяцца заняткі і факультатывы па біялогіі, якія карыстаюцца асаблівай папулярнасцю. Тюльпаны напярэдадні свята дораць жанчынам-настаўніцам, мамам і ветэранам. Занимаемся уже этим 3-й год, такой выращиванием тюльпанов и зеленого лука. Это очень хорошее подспорье для сельской школы и для воспитания детей, потому что мы воспитываем все-таки сельских детей. Они видят, откуда что происходит, где что появляется. И, конечно же, в такой красивой красоте мы воспитываем красивые души. І яшчэ адны. Ужо светладыёдныя прыгажуні распусціліся напярэдадні свята на галоўнай магістральнай артэрыі горада. Падарунак ад дарожнікаў. Каб ізноў падараваць добры настрой усім брэсцкім жанчынам. Еўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».